Тором-тором. Тут я, Машка Лєснікова, і сьогодні ось я опинилася у студії, де рихтується до свого сольного виступу гурт Бейн. Відкриваю секрет. На концерті, який відбудеться 13 кастрижника у столичному Репабліку, Бейн виконують як хіти, так і цілком нові треки. І ось некілька з їх будуть презентовані на Єврорадіо 7 кастрижника. Так що не пропустіть. Шовковые волосы, как гости кранаются, и ветер шукаю их, ах, веру свою. Иди за ним вслед. Святой усвет. На гэтым канцэрце мы збіраемся з хлопцамі прэзентаваць два сінгла. Мы іх спачатку паспрабуем прэзентаваць на Еўрарадыё, а на канцэрце ўжо анажыва зайграем іх. Спадзяемся, што за тыдзень слухачы хоць трошкі словы вывучаць. Ну, увогуле, як справы? Увогуле, справы добра. Ну, што я скажу? Цяжэюць Бэйн. Ну, сцяжэюць, як па мне, і ўсё. Ну, і так, абсалютна нармальна валюць. Па-дарослому. Нездарма ж, мабыць, праз год гурт будзе святкаваць аж на 15 гадоў.